Як ПіС фінансаваў сваю выбарчую кампанію за дзяржаўныя грошы. Як былы віцэ-міністр справядлівасці Польшы стаў палітычным уцекачом у Венгрыі. І напрыканцы абмяркуем кандыдата і кандыдатку ў прэзідэнты Польшчы ад левых. Гэта новы выпуск падкаста «Зроблена ў Польшчы», з вамі зноў Максім і Кірыл. Прабачце, што перарываю наш выпуск, але ёсць важнае абвяшчэнне. У найбліжэйшую суботу 1 лютага а 16 гадзіне адбудзецца першая афлайн-сустрэча з вядоўцамі нашага падкасту. Гэтую сустрэчу, а дакладней Speak Club, мы арганізуем са школай польскай мовы «Польскі на так». Уваход свабодны для тых, хто ўжо падтрымліваў нас донатамі, ці для вучняў школы. Спасылкі на рэгістрацыю будуць у апісанні гэтага відэа. Да сустрэчы. Што такое фонд справядлівасці? У 97 годзе быў сфармаваны на той момант, гэта быў фонд дапамогі асуджаным, у які траплялі грошы часткова, напрыклад, ад працы вязняў. Так, вось людзі, якія асуджаны, сядзяць у турмах, напрыклад, працуюць, і частка іхніх зарплат прыходзіла ў гэты фонд. І пасля яны пераспадзяляліся ў дапамога вось ім, так, вось вырашэнне нейкіх там праблемаў і так далей. Пасля мы пераскокваем на 15 гадоў у 2012 год. Гэта была другая кадэнцыя грамадзянскай платформы з ПСЛ, так, другі ўрад Дональда Туска на той момант. Яны рэфармавалі вось гэты фонд і назвалі яго фондуш справядлівосці, то бок менавіта фонд справядлівасці. У гэты момант яны таксама змянілі фінансаванне. Напрыклад, калі чалавек асуджаецца судом, напрыклад, на тое, што ён ідзе ў турму, то яму яшчэ прысуджваюць так званую навёнска. Так, гэта такі штраф, скажем так. Ось, і гэтыя грошы ідуць не ў дзяржаўны бюджэт, а яны ідуць у фонду справядлівасці. Так. Ось, і там збіраюцца проста вялікія грошы. Гэта дзесяткі і сотні мільёнаў злотых. На што гэтыя грошы павінны былі быць выдаткаваныя? Ідэя была такая. Ахвяры злачынстваў маюць права на тое, каб атрымоўваць нейкую дапамогу там, вось, ад дзяржавы ці там нешта яшчэ. Яны атрымоўвалі грошы менавіта з гэтага фонду. Вось. То бок, мэта сапраўды вельмі шляхетная. І зноўку мусім пераскочыць, і мы перайдзем у 2017 ўжо год. Так. Гэта ўжо першая кадэнцыя права і справядлівасці. Міністрам справядлівасці ўсе гэтыя гады быў Збігнев Зёбра. Вось, Z як Зёбра. Яны крыху змянілі мэты існавання гэтага фонду. Яны перапісалі ўставу. Вось. І дадалі шмат яшчэ дадатковых повадаў, на што можна выдаткаваць грошы з фондуша справядлівасці. Яны дапісалі там адукацыя, прамоцыя чагосьці там, яшчэ там даволі вялікі спісак насамрэч. Вось, карацей, можна сказаць, што амаль што на ўсё. Вось. Размеркаваннем грошай займаецца міністр справядлівасці. Справядліва. Усё па справядлівасці, насамрэч. І тут мы вымушаны распавесці, што адбывалася ў 15 годзе. Збігнев Зёбра кіраваў сваёй уласнай партыяй. Яна нядаўна ўвайшла ў склад ПіС, суверэнна польска. Тады яна яшчэ называлася Солідарна Польска. У іх не было грошай. У сэнсе ўвогуле. Яны стартавалі, ішлі на выбары з адным блокам і з адным спісам агульным спісам кандыдатаў. Так. То бок, і гэта не быў кааліцыйны камітэт. Это быў камітэт права і справядлівасці. І тады дапісалі вось людзей Збігнева Зёбра. Ось. Такім чынам, яны па законе не атрымоўваюць ад дзяржавы субвенцыі, то бок грошай на існаванне партыі. Ось. І карацей, глядзіце. У міністра справядлівасці ёсць свая партыя, а у яе ўвогуле няма грошай. Яны бомжуюць. Ось, сур'ёзна. З іншага боку, у цябе ты кіруеш міністэрствам, вельмі важным сілавым міністэрствам. Вось гэта ўся пракуратура, усё ўвогуле, так? І гэта міністэрства валодае фондам, у якім там 200-300 мільёнаў, 400 злотых, так? Як думаеш, як хутка пачнецца карупцыя ў такім месцы? Я думаю, што праз тое, што гэта міністэрства справядлівасці ніколі, канешне. Як вы бачыце, Макс у нас ідэаліст. Але, на жаль, так усё не працуе ў дзяржаве, і карупцыя ёсць паўсюль, здаецца, у кожнай дзяржаве. І ў 18 годзе ўжо пачаліся першыя казусы.
У Польшчы існуе такая інстытуцыя, якая называецца Найвышэйшая ізба контролю, якой кіруе Мар'ян Банаш. Гэта колішні вельмі блізкі супрацоўнік Ярослава Качынскага і член партыі ПіС. Яны яго выбралі на пасаду менавіта кіраўніка НІК. Яго адтуль амаль што немагчыма зняць. Увогуле у яго была ў пісе мінушка панцэрны Мар'ян за тое, што ён быў проста непрабіваемы, у тым сэнсе палітычна непрабіваемы. Але ў моманце выбару яго на гэтую пасаду здарылася такая рэч, што з радоў права і справядлівасці выцекла інфармацыя, якая вельмі дрэнна пра яго сведчыла. І карацей, яны вельмі моцна пасварыліся. Панцэрны Мар'ян вырашыў быць чэсным і пачаў рабіць аўдыты. Найвышэйшая ізба контролю. То бок сапраўдныя. Так, яны проста стварылі супраць сябе такую зброю, так? Ну і ён з гэтай зброяй пайшоў на іх. І карацей, у 18 годзе адбыўся аўдыт. І згодна з гэтым аўдытам найвышэйшая ізба контролю ужо былі вялікія пытанні, пайшлі заведаменні ў пракуратуру. Гаворка ішла пра, калі добра памятаю, 280 мільёнаў злотых. Былі пытанні, што дзе грошы. У гэты час таксама гэтым вельмі моцна зацікавіліся ўжо журналісты і у СМІ у прасе пачаліся з'яўляцца першыя публікацыі пра тое, што нешта дзіўнае адбываецца ў міністэрстве справядлівасці з гэтым фондам справядлівасці. Выцікалі інфармацыі, што грошы ідуць не той, каб яны былі раскрадзеныя, так, а што не мэтанакіравана выдаткуюцца грошы, так, што павінна быць дапамога ахвярам, а, напрыклад, згодна са статыстыкай, каля 1/3 толькі ішло на дапамогу ахвярам. А іншыя грошы ішлі ў розныя, напрыклад, створаныя пад нейкую мэту фонды. Напрыклад, фонд, які займаецца, не ведаю, будзе вучыць дзяцей, што не трэба ісці з незнаёмымі дзядзенькамі кудысьці там, так? І такім фондам выдзяляліся вялікія грошы. Гаворка ішла пра мільёны. Вельмі цікавы яскравы прыклад. Ёсць такі гаспадар, які называецца Ksiądz Olszewski. Зладзіў фонд, які называецца Профето. Напрыклад, яны павінны былі дапамагаць ахвярам злачынстваў і збудавалі вялікі пансіянат. Яны атрымалі каля 100 мільёнаў злотых. Але, напрыклад, як былі створаныя умовы такой дапамогі? Яны атрымалі велізарныя грошы. Будавалі цэнтр, такі вялікі будынак, там проста вялікі будынак. І яны, згодна з дамовай з фондам справядлівасці, павінны былі толькі займацца той дзейнасцю, на якую яны атрымалі такі велізарныя грошы толькі год. То бок разумееш. І, напрыклад, журналісты дайшлі да таго, што прыйшлі да таго, што, напрыклад, у гэтым цэнтры будавалася тэлестудыя, нейкі там медыйны цэнтр. Напрыклад, Збігнеў Зёбра, ён у не найлепшых стасунках з такім чалавекам, якога завуць Тадeusz Rydzyk. Тадeusz Rydzyk – гэта чалавек, які месціцца ў Торне, гэта ксёндз, ён уладальнік медыа-імперыі. Тэлевізія Трвам, радыё Марыя, і ён мае вялікі ўплыў на палітыку. Яго слухаюць пенсіянеры перадусім. Перадусім старэйшае пакаленне, проста не пенсіянеры, а ўвогуле старэйшае пакаленне. Больш набажныя людзі агулам. Яны радыё Марыя, гэта абсалютны must-have для іх. Таму ён мае ўплыў на іх. Пачалі з'яўляцца звесткі, напрыклад, што за грошы фонда справядлівасці купляліся вельмі дзіўныя рэчы. Напрыклад, пажарныя машыны ў вялікіх колькасцях. А што яшчэ вельмі дзіўна, што гэтыя пажарныя машыны траплялі менавіта ў тыя выбарчыя акругі, дзе стартуюць дэпутаты з партыі Збігнева Зёбры. То бок, разумееш, увогуле... Яны падкупалі адміністрацыю? Не. Гаворка не пра подкуп, пра піар. То бок, разумееш, прыязджаюць у нейкую вёску, дэпутат, і паказвае, вось глядзіце, я вам прывёз новую пажарную машыну. Гэта ж, вау. Это круто. Таксама была сітуацыя, напрыклад, з кандыдатам у мэры горада Жэшува Марчин Вархоў.
Вось ён таксама кандыдаваў, і ён член быў вось менавіта суверэннай польскай Збігнева Зёбры. Ён выбіў для горада 2 мільёны злотых там на нейкія там мэты. Там. Вось вяртаючыся да тэмы, якую мы абмяркоўвалі ў мінулым выпуску, што польская выбарчая сістэма, яна тут стабільная, тут вось такіх рэчаў, ну, прынамсі, у масавай скале накладна няма, гэта факт. Вось. Але па ўсёй краіне проста вось гэтыя грошы вось так вось недзе ішлі і ішлі толькі ў тыя акругі, дзе людзі Збігнева Зёбры. То бок, ну, разумееш, усё адразу склеіваецца ў тое, што, прабачце, за чый счёт банкет? Так, ось. То бок за дзяржаўныя грошы вы робіце сабе перадвыбарчыя кампаніі. Сября, гэтым разам у нашай падарожніцка-прыгодніцкай новай рубрыцы, якую мы робім з нашымі сябрамі школай Деніс Драйв, мы хацем распавесці вам пра горад Пултуск. Гэта такі невялікі гарадок, які знаходзіцца на поўначы ад Варшавы, дзе 5 год таму Анджэй Дуда святкаваў сваю перамогу, і менавіта там, на рыначнай плошчы, ён зарганізаваў свой выбарчы вечар. Пултуск знаходзіцца ўсяго ў 60 км ад Варшавы, то бок можна паехаць нават у нейкую аднадневную паездку. Пултуск знаходзіцца на шляху на Мазурскія азёры, і сам Пултуск нават называюць польскай Венецыяй. Венецыя Мазоўша. Венецыя Мазоўша, окей. І, канешне, калі вы ўжо гатовыя срывацца ў гэтае аўтападарожжа, але ў вас чамусьці няма правоў дагэтуль, то запрашаем аўташколу Деніс Драйв, у якой можна вывучыцца на правы, і нават калі у вас ужо ёсць правы, таксама запрашаем, бо там можна палепшыць свае скілы. Аўташкола працуе ў Варшаве і ў Вроцлаве. Так вось, вяртаемся да Анджэя Дуды. Увогуле, чаму ён вырашыў святкаваць сваю перамогу? Менавіта там. Вось не. Тут усё звязанае з палітыкай, як заўсёды. Пултуск — гэта адзін з так званых бастыёнаў права і справядлівасці. Я некалі распавядаў, што гэта такое. І менавіта ў гэтым горадзе ён у другім туры падчас выбараў 2020 года атрымаў ажно 67% галасоў. Гэта сапраўды вельмі шмат. І менавіта таму ён вырашыў святкаваць сваю перамогу менавіта там. Калі вы прыедзеце ў Пултуск, то абавязкова наведаеце перадусім замак біскупаў. Это вялікі сярэднявечны замак, які стаіць на ўзвышэнні сярод Пултуска. Таксама там адзін з найвялікшых у Еўропе рынкаў, то бок рыначная плошча. Так. Там, дзе святкаваў Дуда. Дакладна там, так. І ўвогуле, стары горад у Пултуску месціцца на невялічкай выспе, якая аточаная каналамі. І па гэтых каналах можна плаваць на лодках. А там ёсць гандолы таксама? Ёсць і гандолы, так. Сапраўды, гарадочак вельмі прыгожа. І, дарэчы, калі вы туды прыедзеце, дзякуючы таму, што вы атрымалі правы ў школе Деніс Драйв, то вы зможаце даведацца пра сувязь гэтага горада з самім Наполеонам. Там нават ёсць дом Наполеона. Першы пункт. Вучымся ў Деніс Драйв на правы, ці паляпшаем свае скілы ў Варшаве ці ў Вроцлаве. Другі пункт. Едзем у Пултуск і абавязкова наведваем замак. Трэцяе. Плаваем на лодцы, сапраўдная гандола. І апошні пункт. Ідём на рыначную плошчу і нешта святкуем, як і Анджэй Дуда. Там ёсць дакладна розныя кавярні, якія можна наведаць. Усе спасылкі на аўташколу Деніс Драйв у апісанні пад гэтым відэа. А мы працягваем размаўляць пра польскую палітыку. І дакладна яшчэ пра што вельмі варта ўзгадаць. Гэта, я думаю, ты чуў такую назву Пегасус. Да. Пегасус — гэта опраграмаванне, так, то бок праграма. Прылада. Так, не то, як прылада на тэлефон, а проста праграмаванне, якім валодаюць спецслужбы, якое створана Ізраілем. І гэта наймагутнейшая ў свеце сістэма, якая дазваляе ўзламаць усё, што заўгодна. Яны могуць табе ўламацца ў тэлефон адлегла, так, на адлегласці. Ты нават не заўважыш, яны будуць цябе слухаць, за табой назіраць, ужываючы камеру ў тваім тэлефоне, будуць пісаць усё тваё асяроддзе. Ну, красей, ты пад калпаком. Звычайна дзяржавы выкарыстоўваюць гэтую прыладу, гэтае праграмаванне для барацьбы з тэрарызмам. Ну, дзеля гэтага ён быў створаны перадусім. Вось, акрамя аферы з фондам справядлівасці, ёсць асобная афера з Пегасусом. Так, пра яе вось я зараз не буду ў гэта лезці, бо гэта тэма на асобны выпуск. Але калі коратка... Калі коратка, гаворка пра тое, што права і справядлівасць на деньги з фонда справядлівасці набыла ў Ізраілі гэтую праграму і выкарыстоўвала яе ў мэтах праслухоўвання грамадзян.
Перадусім, конечно, не звычайных грамадзян, бо, прабачце, але каму цікава, як вы абмяркоўваеце са сваёй дзяўчынай серыял, які толькі што паглядзелі, так? Ось. Гаворка ідзе пра больш сур'ёзныя рэчы. Напрыклад, пра тое, што верагодна прыслухоўваўся шэф выбарчага штабу Рафала Часкоўскага падчас прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. То бок яны ведалі планы, так? Ведалі, што адбываецца ў штабе. Маглі рэагаваць, адпаведна, так? Тут пытанне пра выбары ўзнікае, так? Наколькі яны былі абсалютна чыстымі і празрыстымі. Вось. Але гэта ўсё толькі падазрэнне на дадзены момант, так? Таксама выцікала інфармацыя ў СМІ, напрыклад, што прыслухоўваліся, ты не паверыш, пісоўскія палітыкі. І масава. Тут вось варта сказаць, што гэта ўсё так, такі падазрэнне крыху, так. Ось. Але пераходзім да апошняга моманту, вось, каб распавесці яшчэ пра гэту аферу. Гэта плёнкі Томаша Мраза. На пачатку мінулага ўжо года з пракуратурай пачаў супрацоўнічаць адзін з супрацоўнікаў Збігнева Зёбры і ўвогуле Міністэрства справядлівасці Томаш Мраз. Ось. Ён нават выступаў у крыху пераробленым знешнім выглядзе, ось, бо ён вельмі баяўся, што калі ён будзе хадзіць па горадзе, то яго людзі будуць пазнаваць. Ось, ён спецыяльна адрасціў сабе вусы і воласы. Яго журналісты называлі пан Клекс. Ён, ведаючы, што там адбываецца, і бачна, што здаецца, што, магчыма, гэта ўжо было пасля выбараў, проста яны ўжо ведалі, што страціць уладу. Мы ж памятаем, што 2 месяцы цягнулася яшчэ перадача ўлады. Ён запісаў 50 гадзін размоваў ось паміж найвышэйшым кіраўніцтвам Міністэрства справядлівасці. Адным з галоўных фігурантаў гэтых плёнак з'яўляўся віцэ-міністр справядлівасці Марчин Романовскі. Ось, пра якога мы паразмаўляем за хвіліначку. Да. Але я проста вось парачку рэчаў распавяду. Гэтыя плёнкі публікуюцца. І ввогуле, навошта ён гэта робіць? Бо у польскай сістэме угалоўнай, так, карнай існуе такое паняцце, як свядак коронны. То бок Ключавы, быццам бы. Здзелка са следствием. Так, то бок ён сыпе ўсё, што ведае. Сыпяць усіх навокал, але можа разлічваць на вельмі моцнае злагоджванне пакарання. На гэтых запісах было выразна чуць, што вось людзі, там віцэ-міністр, супрацоўнікі і супрацоўніцы абмяркоўвалі, што рабіць, калі па цябе прыйдуць. Вось. Па-польску гэта называецца матачэнне. То бок, калі дамаўляюся, якія паказанні распавядаць і так далей. Ну і там падалі такія фразачкі, тыпу, цябе зловяць за руку, кажу, што гэта не твая рука. Вось. Ведаеш, ці там абмяркоўвалі, хто з іхняга атачэння, вось у міністэрскага, пачне сыпаць першы. Яны там казалі даслоўна, што вось тая тоўстая пачне першай ўсё сыпаць, так? Ну, карацей, яны самі на сябе нагаварылі, проста, неверагодную колькасць рэчаў. Вось. Ну і тут, вось, увасходзіць зорачка Марчина Романовскага. Перад гэтым, калі ласка, падтрымайце нас на сервісе Buy Me Coffee, ці падпішыцеся на нас на Патрэоне, бо для нас гэта вельмі важна. Мы, собственно, робім сваю працу, гэты падкаст толькі дзякуючы вашай падтрымцы. Я вось так нечакана для цябе пачну. Чаму польскія журналісты збіраюцца вучыць венгерскую мову? Гаворка ідзе вось пра таго чалавека, на якім мы скончылі папярэдні раздзел нашага выпуску, то бок Марчин Романовскі. Гэта блізкі супрацоўнік Збігнева Зёбра, член вось партыі Суверэнна Польска, цяпер ужо ПіС, дэпутат польскага сейму, які быў у мінулай кадэнцыі права і справядлівасці віцэ-міністрам справядлівасці. Ён быў адказны за размеркаванне грошай. Ось, з фонда справядлівасці. У яго ў руках была вось тая ручка, якой ён падпісваў вось гэтыя загады. Ось. Ну і карацей, што высветлілася? Што там усе гэтыя конкурсы былі падстаўленыя. Ось. Прынамсі, па версіі следства, так кажа следства. І у дзяржавы ўзнікла пытанне: Марчин, дзе грошы? На Марчин пачаў казаць, што я не я, ось,
гэта не моя рука, вось, дарэчы, так, ну і гэтак далей. Бок На той ужо момант- пачаўся рэальны пераслед. Так, пачаўся ўжо рэальны пераслед. Некалькі чалавек, звязаных з гэтай аферай, ужо сядзелі ў арышце. Гэта былі там 2 супрацоўніцы, напрыклад, ось, якія былі на гэтых плёнках, дарэчы, пра якія я казаў, якія там абмяркоўвалі нейкую тоўстую, якая пачне сыпаць. Таксама вось гэты ксёндз Ольшевскі. Так, я некалі ўжо казаў, што у польскай прававой сістэме існуе такое паняцце, як арышт выдобывчы. Так, то бок тебе чалавека, які падазраецца ў чымсьці, саджаюць у арышт дзеля таго, каб ён пачаў сыпаць. Ось, тыпу, хочаш выйсці, пачынай распавядаць. Ось. Але ёсць загвоздка. Марцін Романовскі дэпутат, у дэпутатаў імунітэт, то бок недатыкальнасць, так. Ось. Ну і пракуратура, ну, як заўсёды, узбудзілася. Ось, і скіравала ў Сейм просьбу, здыміце, калі ласачка, вось, з гэтага чалавечка імунітэт. Ну, ёсць такая афіцыйная працэдура. Трэба, так, афіцыйная працэдура, і яна здымае імунітэт не агулам, а толькі ў адной канкрэтнай справе. То бок Сейм вось дазваляе менавіта ў гэтай канкрэтнай справе чалавеку паставіць абвінавачванне. Ось, і ён не перастае быць дэпутатам. Сейм згадзіўся, канешне, бо там большасць вось менавіта тая, якая ёсць, то бок антыпісоўская. Па Марціна Романовскага прыйшлі, пагрукалі ў дзверы, забралі ў машынку, ў бусік, завезлі ў прокуратуру, дзе трымалі ўвесь дзень, і карацей скіравалі ў суд акт, што вось, калі ласка, затрымайце яго на 3 месяца, то бок на арышт. І тут адвакат Марціна Романовскага выцягвае з кішэні, што ў яго ёсць яшчэ адзін імунітэт. Акрамя польскага, у яго ёсць імунітэт міжнародны. Існуе такая арганізацыя, якая называецца ПАСЕ, то бок Парламенцкая асамблея Савета Еўропы. Ось. І туды кожная краіна накіроўвае сваіх прадстаўнікоў. І Марцін Романовскі вось менавіта туды быў абраны. Існуюць, канешне, розныя меркаванні, што гэта ўсё ўвогуле было зроблена спецыяльна, вось, каб атрымаць гэты няшчасны імунітэт. А што з гэтым імунітэтам цікава? Што гэта асамблея, яна не збіраецца ўвесь час. У яе сесіі. Так, іх там парачка ў год. І паўстала пытанне, а імунітэт увесь час ці толькі падчас сесіі? І тут меркаванні, як заўсёды, раздзяліліся. З аднаго боку, адныя эксперты кажуць, што так, іншыя, што не, ну, карацей, але суд не пагадзіўся. І вырашыў, што ўсё ж такі у Романовскага імунітэт ёсць. Ну і гэта быў, скажам так, вялікі іміджавы, перадусім, факап сённяшняга міністра справядлівасці Адама Боднара. Ось. Бо, ну, сур'ёзна не даглядзелі, несур'ёзна падышлі да справы. Ось. Ну і Романовскага мусілі выпусціць. Ну, яго і выпусцілі. Яго і выпусцілі. Пры гэтым ён у твітары, напрыклад, вось мы нават пакажам, здаецца, нашым гледачам, ён пісаў у твітары даслоўна, што ён не збіраецца нідзе хавацца. Ось, ён як сумленны грамадзянін, патрыёт, дэпутат Польскай Рэспублікі, ён вось прыйдзе ў пракуратуру, калі толькі трэба будзе. Увесь гэты час Адам Боднар, міністр справядлівасці, тачыў зубы на Марціна Романовскага, каб пазбавіць яго гэтага няшчаснага другога імунітэту. І ў яго атрымалася. Парламенцкая асамблея Савета Еўропы пагадзілася з довадамі польскай пракуратуры і сказала, што ну не, пазбаўляем імунітэту. Тут штосьці вельмі тоўстае, так, крыецца. Вось трэба пазбавіць. Пры гэтым, дарэчы, што цікава, у Романовскага была магчымасць прадстаўляць свае інтарэсы, ён тады быў у гэтым будынку нават, ось, але ён не прыйшоў, яму гэта было нецікава. Ну і яго, карацей, пазбавілі. І тут пракуратура, канешне ж, узбудзілася другі раз. Падала заявку на паўторнае пазбаўленне, бо пазбавіць імунітэту можна адзін раз у канкрэтнай справе, трэба яшчэ раз гэта рабіць. Ну, то бок такія завіласці, юрыдычныя завіласці, так, якія я мушу вам прытлумачыць. Але, карацей, ну, працэдурна так, трэба ўсё, каб было па законе, ось, мы ж ўсё ж такі ў свабоднай краіне. Ось. І тут Марцін Романовскі знік. Шукала паліцыя, шукала прокуратура, шукалі пажарныя, шукалі ўсе, журналісты. Ось, тэлефоны выключаны, нідзе чалавека няма. Ось, пасля высветлілася, што ён быў у нейкім шпіталі і рабіў сабе аперацыю на нос, там нешта яму папраўлялі, так. Ось, пасля ён увогуле знік нідзесьці там. Ось, і
асаблівага перцу гэта ўсё дабаўляе факт, што Марцін Рамановскі ён вельмі пабожны католік. Прынамсі, ён так кажа. Ён член такой арганізацыі, якая называецца Opus Dei. Ось. Калі вы чыталі кніжкі Дэна Брауна, ось пра Код да Вінчі, ось гэта, ось там Opus Dei, гэта ось тая святовая арганізацыя каталіцкая, якая вось так, як чорныя хмуры вісіць на свету, так і робіць нейкія там, не вельмі добрыя рэчы у кніжцы. Вось, насамрэч, гэта арганізацыя, якая згуртоўвае вакол сябе такіх ультракатолікаў, так, яны павінны прытрымлівацца там розных прынцыпаў, так, чэснасць, вядома, справядлівасць, так, карацей, усё як трэба. Ось, нават былі чуткі, што Марцін Рамановскі хаваецца вось у адным з цэнтраў гэтага Opus Dei, гэта там звычайна такія тыпу кляштараў, так, нешта. Вось. І ў нейкі момант, ані з рушкі, ні з петрушкі, адвакат Марціна Рамановскага абвяшчае всем і вобац, усяму свету, урбіс і торбі, як папа рымскі, што міракл, Марцін Рамановскі знайшоўся. Ён у Будапешце. І ён не проста ў Будапешце, а ён падаў заяўку на статус уцекача афіцыйны. Азыль палітычны. Ось. І тут, скажем так, ва ўсёй Еўропы, здаецца, мне упала сківіца ніжняя, ось, бо вау. Не вельмі часты выпадак. Канешне, прыйшлі галасы, што гэта проста нейкае выключнае здарэнне для Еўропы. Не, сябры. Былі яшчэ такія. Былі яшчэ. Напрыклад, я не памятаю імя, памятаю прозвішча. П'юч-дэ-Монт. Гэта чалавек, які быў каталонскім лідарам. Вось памятаеце той няшчасны рэферэндум, які яны там нібыта правялі, а насамрэч Гішпанія сказала, што ідзіце вы з гэтым рэферэндумам, мы нічога не прызнаем, і яму было пастаўлена абвінавачванне там, што ў здрадзе дзяржаве, там нешта такое. І ён збег у Бельгію. Ён Бельгія атрымаў статус уцекача. Плюс у Польшчы быў выпадак, дагэтуль не зусім, скажем так, у рамах Еўрапейскага Саюза, але з Нарвегіяй звязаны. Ёсць такая арганізацыя, якая называецца «Осёрдак манітаравання захоўвання расістовскіх і ксенафобічных». Так. Нічого ніколі пра яе? Не. Ось. Яна занимаецца манітораваннем, моніторынгам увогуле выпадкаў расавай дыскрымінацыі, вось такі, ксенафобія. Насамрэч, шмат чаго добрага яны рабілі. Ён таксама некалькі гадоў таму падчас кіравання права і справядлівасці ехаў у Нарвегію і атрымаў там статус уцекача. Нарвегія не ў Еўрасаюзе, але ўсё ж такі ў асацыяцыі з Еўрасаюзам. Карацей, гэта не першы выпадак насамрэч. Але даволі рэдкі ўсё. Але рэдкі, выключна. Тым больш, што Марціна Рамановскага, на хвіліначку дэпутата дзейнага, былога віцэ-міністра справядлівасці, то бок юстыцыі, абвесцілі ў міжнародны вышук. Еўрапейскі наказ арыштавання. Ліст гончы, як кажуць па-польску. Так, асаблівага смачку тут дабаўляе факт, што, канешне ж, журналісты пайшлі да Віктара Орбана і запыталі яго: «Віктар Бацькавіч, гэта што?» Ось. І тут Орбана панесло, як кажуць. І ён проста вываліўся ў праўду матку, што ён думае пра Польшчу і польскі ўрад і ўвогуле. Карацей, ён сказаў, што ў дадзены момант Польшчай кіруе весёлкавая кааліцыя, што ў Польшчы палітычны пераслед, палітвязні і ўвогуле кожны, хто адчувае сябе, што ён стаўся ахвярай палітычнага пераследу ў Польшчы, запрашаем, калі ласка, увесь кватэры насупраць парламенту ў Будапешце, прыўкрасны від, віно венгерскае вельмі добрае, цёпленька, крыху цяплей, чым у Варшаве, ўсё ж такі на поўдзень. Бані. Вось, выдатныя лазні ў Будапешце. Так вось чаму Рамановскі там паехаў. Так, карацей, Марцін Рамановскі атрымаў выключна проста сапраўды выпадак вельмі рэдкі статус палітычнага уцекача, і чым палітычныя міжнародныя стасункі паміж Польшчай і Венгрыяй, яшчэ дзякуючы словам Віктара Орбана, пайшлі ў мінус, скажем так. Гэта вельмі мягка сказана. Вось, буквально там 2 тыдні таму, нават менш,
быў канцэрт так у Варшаве, які распачынаў як бы урачыста пачатак польскай прэзідэнцыі ў Еўрапейскім Саюзе, бо Польшча вось гэтыя паўгады першая яна як бы председательствует, так, старшыня Еўросаюза агулам як краіна. І туды не запросілі венгерскага пасла. Сказалі, што венгерскі амбасадар jest немілі відзяны, то бок калі ласка не прыходзьце, мы не хацім вас там бачыць. Ось. Ну, карацей, гэта вось паказвае гэтую сітуацыю. Я спадзяюся, што яна вам была зразумелая, я вельмі стараўся, але насамрэч тут інфармацыі столькі, што вы сабе не уяўляеце. Тут можна казаць гадзіны 4, здаецца. Ну і пан Романовскі ўжо запісвае відосы з Венгрыі, што... Так цікава, не тое, што нават ён запісвае відосы, ён яшчэ выкатвае патрабаванне, тыпу... Там даволі такі вялікі спісак, вось мы нават пакажам твіт Романовскага, дзе ён кажа, што ён хоча ўзамен на тое, каб ён прыехаў. Верталёт і яшчэ грошай. Так, верталёт, 3 мільёны грошай, так, і яшчэ нешта. Не, насамрэч, там ён не хоча, каб яго судзілі тыя суддзі, якія ёсць. Ён хоча сваіх суддзяў, ну і карацей, і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Якія наступствы гэтага могуць быць? Ну, па-першае, канечне, венгерска-польскія стасункі, пра іх можна забыць на бліжэйшы час. Пры гэтым, што цікава, яшчэ некалі, ну, не так давно, насамрэч, стасункі Орбана з Тускам былі добрыя. Кажу, што яны амаль сябравалі. Яны амаль што сябравалі, так. Ну, па-першае, у той час гэта было так ужо крыху гадоў таму. Орбан яшчэ не настолькі добра пасябраваў з Уладзімірам. Ось, вы, я думаю, разумееце, пра якога Уладзіміра я кажу. Але я памятаю, нават было галасаванне вельмі такое знакамітае у польскай гістарыяграфіі і паліталогіі. Яго называюць 27 супроць 1. Калі, ну, кадэнцыя Туска як прэзідэнта Савета Еўрапейскага Саюза доўжылася 2,5 гады. Можна было 2 кадэнцыі мець. І вось калі яго перабіралі на другую кадэнцыю, было галасаванне, дзе Польшча, краіна Дональда Туска, высунула іншага кандыдата, Сарыуш Вольскі, есть такі палітык. І яны размаўлялі з Орбанам. Орбан ім абяцаў, што, канешне, хлопцы, ну, блин, свае ж людзі, канешне, я вас падтрымаю. Туск ідзе далёка. Пачалося галасаванне, Орбан прагаласаваў за Туска. Тое, што адбываецца дакладна на руку не Польшчы, а менавіта пану Уладзіміру, але Романовскі дакладна не вернецца у бліжэйшы вось час. Ну, пакуль піс не вернецца да ўлады, магчыма. Пакуль піс не вернецца да ўлады, так. Што магчыма, канечне, у нас дэмакратыя. Вы пакуль што падпісвайце нас на Ютубе, на Кірыла асобна ў тыктоку, а мы працягваем і размаўляем пра левых. У нас ад усіх левых, наколькі я разумею, ёсць зараз 2 кандыдаты. Магдалена Беет і Адрыан Занберг. Давай кароткія прафайлы, хто яны такія. Ну так, карацей, што цікава, і Магдалена Беет, і Адрыан Занберг паходзяць з адной партыі, іх карані растуць з адной партыі. Гэта партыя «Разам», якая, не глядзячы на тое, што она называецца «Разам», уже не разам. Увесь час трымаецца асобна. Ось, яны не ўвайшлі ў склад урада, але падтрымлівалі ў нейкіх галасаваннях ураду Дональда Туска. Гэта партыя такая ультралевая, скажем так, уже вось у стасунку нават да звычайных левых, так. Адрыан Занберг — это лідар партыі «Разам», а Магдалена Беет была і з'яўляецца дагэтуль віцэ-маршалам Сенату. Ось, але яна выйшла з партыі «Разам». У нейкі момант, гэта вось было пару месяцаў таму. Яна зараз пазапартыйная, чи яна ў левіцу? Не, яна перайшла ў левіцу. Так, яна перайшла да левых, а «Разам» яшчэ там з некалькімі сяброўкамі. То больш набліжаецца да правага боку. Крыху, скажем так, вельмі на 1/4 кроку. Ось. Але ўвогуле чаму яны выйшлі? Бо вінавачванні ў стасунку да Занберга і ўвогуле да іншых людзей у партыі «Разам» такія, што у палітыку ўсё ж такі людзі звычайна ідуць, каб мець нейкі ўплыў на сітуацыю у рэальным жыцці ІРЛ. Так? А яны паводзілі сябе звычайна вось як такія крытыканы, які толькі крытыкаваць, а вось каб зарабіць нешта, каб давайце вось вам у руку інструменты, ідзіце вось нешта рабіць з гэтай краінай. То тут не, толькі крытыка. Ось. І карацей, яны звярнулі ўвагу, што яны хочуць менавіта, прынамсі, часткова данесці свае пастулаты, ось, а гэта можна зрабіць толькі далучаючыся да кааліцыі.
да кааліцыі ў сэнсе кааліцыі 15 кастрычніка ці 13 снежня. І карацей, доўга ішлі дэбаты у левых, каго высунуць на пасаду, высунуць у кандыдаты на прэзідэнта. Было дакладна вядома, што гэта павінна быць жанчына ўжо. Бо іхняя павестачка, ўсё ж такі вельмі моцна жаночая. І тут проста прасілася, і так трэба было. Ну і карацей, яны дамовіліся пра тое, што будзе Магдалена Беет. Магдалена Беет — гэта даволі яскравая персона на небасхіле левых. Яна таксама вельмі маладая. Мне, дарэчы, вельмі падабаецца, што на польскіх выбарах, акрамя Януша Корвіна-Мікка, сапраўды вельмі маладыя людзі. Гэта вельмі крута. Там сярэдні ўзрост 40-45 гадоў, так прыкладна, калі падлічыць, здаецца. Ты сказаў, што яна зорка на небасхіле левых, але давай тут пазначым, што небасхіл левых ён не тое, каб вельмі папулярны. Не, таму, ён не папулярны. Наколькі я разумею, шансам у яе нават на 5%. Так, у левых назіраецца перманентны крызіс. Яны не могуць знайсці сябе. У іх частку павесткі скрала платформа, частку ПІС, калі гаворка там пра розныя пасобі, выплаты і гэтак далей. А платформа перахапіла светапоглядавыя рэчы, так? І ў іх не так шмат засталося. Плюс крызіс лідарства. Мужики, у якіх нічога не атрымоўваецца. Уже не могуць, а новыя не хочуць. Так, плюс не атрымоўваецца ў них некось менавіта знайсці супольную мову з вялікай колькасцю людзей, акрамя там часткі моладзі, напрыклад. Таму разлічваць яна можа, добра, калі будзе 5%, гэта будзе ўжо проста неверагодны паспяховы поспех, сур'ёзна. Але не будзе, бо Занберг крыху адшчыпне свае там 0,7, і будзе так 3,5, здаецца. Так, і гэта ўжо будзе нават, скажем так, поспех. Давай пераходзь да Занберга. Ён таксама малады чалавек, інтэлектуал, вельмі начытаны, паходзіць з інтэлігенцыі. У яго выгляд такі, барада, такі сур'ёзны дзядзя, як я амаль што. Так, насамрэч, калі гаворка ідзе пра Занберга, то заўсёды падкрэсліваюць адну рэч. Ленівы. Неверагодна ленівы чалавек. Яму б не ў палітыку ісці, а стаць такім спін-доктарам, напрыклад, такім экспертам ад паліттэхналогій нейкіх, менавіта левы, такі нейкі think-tank зладзіць, ён бы там сапраўды змог бы знайсці сябе, здаецца. Па поглядах ён чалавек ультралевы, сур'ёзна. Нават калі пашукаеце, калі вы пішаце ў інтэрнэце, у гугле Адріан Занберг, то калі парыцца, то можна знайсці фатаграфіі, дзе ён у кашульцы з Карлом Марксом. Так, крыху марксізм-ленінізм. У нас дэмакратыя, у нас свабодная краіна, таму, скажем так, можна мець і такія погляды, калі ласка. Павестка ў палякаў не асабліва трапляецца. І як прыклад, я ўжо пра гэта некалі казаў, калі мы рабілі у адным яшчэ з нашых вельмі старых выпускаў, там, здаецца, 5 ці 6, дзе мы падрабязна распавядалі пра праграму канфедэрацыі, так, і параўноўвалі яе. І, напрыклад, праграма левых адносна жылля, так, будаваць жыллё ў арэнду дзяржаўнае. То бок, па шчырасці, не трапляе гэта у палякаў, і, здаецца, увогуле ў людзей з нашай часткі Еўропы. Усё ж такі мы прывыклі мець сваё. Гэта як прыклад. Таму, скажем так, поспеха, хутчэй за ўсё, не будзе, хаця да выбараў засталося 4 месяцы, таму яшчэ сапраўды можа астацца ўсё, што заўгодна. Але так ці інакш, я вітаю, што ёсць усё ж такі жанчына, кандыдатка. Гэта вельмі файна і вельмі крута. Чакаю дэбатаў. Будзе цікава падазіраць, як яна знойдзе сябе ў асяроддзі практычна поўнасцю мужчынскім. Магчыма, там будзе яшчэ одна ці две кабеты, хаця я не ўпэўнены. Паглядзім. Подписывайтесь, калі ласка, нас у Ютубе, у ТикТоку. Ставьте падабайкі, пішыце каментары, распадайце пра нас сябраў і сяброўку, падтрымлівайце на Патрэоне і на Баймеякофе. Да сустрэчы праз тыдзень. Як ужо Макс сказаў, мы, акрамя Баймеякофе, зрабілі яшчэ Патрэон, таксама прыходзьце туды, і, калі ласка, не забывайце, што я нарэшце маю TikTok, дзе таксама будзе пра палітыку, сур'ёзна, менш сур'ёзна, але ў кароткім фармаце, таму, калі ласка, падпісвайцеся, спасылачка будзе ў апісанні гэтага выпуску. І да сустрэчы.